Господь утварыў сваю царкву не дзеля таго, каб мы там прадумывалі нацыянальныя ідэі. А калі вот просто взять человека? Ці патрэбна беларусам нацыянальная ідэя? Ну, допустим, патрэбна. Зафиксируем этот момент. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете все. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю всіх слухачоў Єврорадіо. В ефірі чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, якую, як заўсёды, вядзем мы, Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Праграмы, падчас якой мы працягваем упэўнена і самааддана шукаць, намацаваць, прамаўляць нацыянальную ідэю. Наш сённяшні гость – протоиерей Сергей Лепин. Добрый день, отец Сергей. Добрый день. Отец Сергей, ну, уяўленні нас, вот, звычайных людзей, можа быць, далёкіх ад рэлігіі, ці, можа быць, не вельмі блізкіх да яе, у нашым уяўленні святары, яны думаюць пра што найперш? Пра Бога, пра выратаванне душы, што там яшчэ яны пра што найперш думаюць, ну, нешта такое узвышанае і набліжанае да Бога. А вось пра нацыянальную ідэю, вось вы асабіста хоць калі-небудзь задумаліся, было у вас такое, там, прыйшлі ў царкву, селі там ці сталі на калена, паглядзелі так, Божа, а што ж такое нацыянальная ідэя? Дай мне яе разуменне. Ну, на самой справе, аб чым толькі святары не думаюць. Яны думаюць не толькі пра Бога, не толькі пра ангелаў, не толькі пра святых, не толькі пра церкву, але і пра даволі земныя рэчы, пра чаравікі для жонкі, там, пра цацкі для дзяцей і пра іншае, у тым ліку і пра тое, ўсё, што думаеце і вы. Зразумела, мы з'яўляемся не толькі святарамі, не толькі, так сказаць, духовнымі асобамі, але мы звычайныя грамадзяне, такія, як і вы все. Мы не пітаемся амброзіяй, там, мы ходзім у тыя ж магазины, што і вы, мы глядзім тое ж самае тэлебачанне, што і вы, і нас хвалюе таксама тое, што і хвалююць, ну, звычайнага такого сярэднестатыстычнага грамадзяніна нашай краіны. Ну і таму казаць, што нацыянальная ідэя, гэтая праблема тым ці іншым бокам нас таксама хвалюе. Ну, па-першае, я скажу, што зразумела, Господь утварыў сваю царкву не дзеля таго, каб мы там прадумывалі нацыянальныя ідэі. Бо ён стварыў нас для таго, і паставіў нас на служэнне для таго, каб мы прапаведавалі Евангелие усяму свету, не гледзячы на тое, хто перад намі, мужчына, жанчына, там, свабодны ці не свабодны, стары, малады, габрэй, элен, беларус, там, ці, там, гэтыя тыя прыкметы, якія не з'яўляюцца прынцыповымі, так сказаць, для нашай таргет-групы, там, да, то есть гэта не важно, хто. Мы ўсіх павінны бачыць людзей і да этих людзей мець, данесці Слово Божие. Вось. Ну, але мы, так сказаць, мабыць, я вас здзіўлю, мы за ўсё добрае і карыснае супраць усяго благога і там шкоднага, там, да. Мы за развіццё прамысловасці, эканомікі, навукі, мы за развіццё адукацыі, асветы, мы за развіццё культуры, спорту, турызму, толькі за, так? Але ўсё ж такі трэба разумець, што наша грамадства, гэта грамадства людзей, якія прафесіяналы у чым-то аднім і непрафесіяналы у чым-то другім. Зразумела, фарміраванне нацыянальных ідэй, не гледзячы на то, як мы асабіста ставімся да гэтай праблемы, гэта не поле нашай кампетэнцыі і не поле нашай адказнасці. Але мы вельмі заклапочаны тым, каб наша грамадства паступова развівалася, каб мы беларусы, наша страна Беларусь, яна незалежная, мы спадзяемся, што на працягу часу гэта будзе ўсё больш і больш
відавочна для максімальна широкага кола людзей у ўсім свеце. Добра, вось вы зараз адказалі як святар. А калі вот просто ўзяць чалавека Сергея Лепіна у мінулым такога добрага рок-музыканта. Не добрага, я такі быў музыка так сабе. Вот беларуса, гараджаніна у нейкім, як мінімум, трэцім пакаленні. Для яго, вот для гэтага чалавека, нацыянальная ідэя, яна мае значэнне ці не? Ну да, тут ужо не як духовная асоба, а як такі няўдалы выкладчык філасофіі. Ну, я па цывільнай адукацыі філосаф, ну і зараз крыху выкладаю філасофію там у БДУ. Ось, ну, я магу зрабіць некалькі такіх заўваг наконт таго, што я бачу, калі размова ідзе пра нацыянальную ідэю. Ну, першае, што мне хочацца акрэсліць, гэта нейкую такую неазначанасць тэрміна. Што такое нацыянальная ідэя? Кожны мае што-то на ўвазе, і кожны думае, што усе астатнія думаюць тое, што і ён сам, а калі яго пачынаешся пытаць, што ён мае на ўвазе, так ён нават і сам дакладна не можа растлумачыць, пра што ён гаворыць. Ось, але, ну, так ніяк з большага, з меншага прыходзіцца разумець тое, што людзі маюць на ўвазе нешта тое, што адносіцца, ну, да незалежнасці, да тэмы незалежнасці нашай краіны. Нацыянальная ідэя – это тое, што абслугоўвае вот тэму незалежнасці. Там, ну, мабыць, у якой-то там степені нацыянальнай ідэнтычнасці, прабачце, зараз. Вось, і, ну, мабыць, гэта так, але калі гэта так, то выбачайце, але Беларусь ужо незалежная дзяржава. У нас ёсць свае межы, свая мова, свая валюта, у нас ёсць сваё прадстаўніцтва ОАН і іншых міжнародных там якіх-то там суполках. Мы ўжо незалежныя. Ёсць усё, што спрыяе там нашай незалежнасці, што яе азначае, што яўляе такім нават на матэрыяльным узроўні, там, так? Калі вы не верыце, што ёсць такая краіна Беларусь, паглядзіце на мапы, там, загугліце, да? То есть усё ж ідзе добра. Але я бачу за вось гэтай праблемай такой інтэнсіўнага пошуку нацыянальнай ідэі якой-то комплекс нацыянальнай неўдаласці, што ли. Мы неяк вымушаны, каму-то падаецца, што мы вымушаны заўжды апраўдвацца ў сваёй незалежнасці, што мы сапраўды незалежныя і што мы маем права на незалежнасць. І што мы і далей будзем незалежнымі, а чаму? А таму, што шматкроп'е. Да? То есть, Потому што ў нас ёсць нацыянальная ідэя, таму мы незалежныя. То есть, быццам мы самі не верым у тое, што мы незалежныя, і быццам наша незалежнасць неяк патрабуе пэўныя якія-то там доказы. Ну як же, ўжо ж ёсць усё там. Вось, па-другое, другая памылка, якую я бачу у разважаннях пра нацыянальную ідэю. Ну, многія лічаць так, калі ёсць незалежная дзяржава, то павінна быць і якая-то нацыянальная ідэя. То есть, сколькі незалежных дзяржаў, столькі нацыянальных ідэй. Или сколькі нацыяў існуе, мусіць, і ў межах незалежнасці ад межаў дзяржаў, столькі павінна існаваць і нацыянальных ідэяў. Але так ли гэта на самой справе? Я думаю, што не. І каб растлумачу гэта на прыкладзе, я падрыхтаваўся, выпісаў цытату. Гэта словы з кнігі Арнольда Тойнбі, вядомы філосаф, палітолог мінулага стагоддзя, і размова ідзе пра яго кнігу «Спасціжэнне гісторыі». І вось ён піша, я пазволю себе прачытаць. Ангельская гісторыя не высветліцца да таго часу, пакуль яна не будзе разгледжаная ў супастаўленні з гісторыямі іншых нацыянальных дзяржаў, якія ўваходзілі ў больш шырокую супольнасць, кожны з членаў з якой
рэагіраваў спецыфічным чынам на ўсё тое, што адбываецца. Гэта шырокая супольнасць, у якую уваходзіла Англія, філосаф называе захадам, заходнім светам або заходнім грамадствам. Такім чынам, па Тойнбі няма ні ангельскай, ні французскай, ні нямецкай ідэі, а ёсць якая-то там агульная там, заходняя ідэя. Там, так? Вось. Но калі няма там, ангельскай ідэі, чаму яна павінна быць? Чаму павінна быць асабістая якая-то ідэя беларусаў? Вось. А калі не, то да якой супольнасці тады мы належым? Да заходняй, ці там, да ўсходняй, ці да там, паўночнай, ці да якой іншай. Вось гэта такое адкрытае пытанне, вось, на яе таксама можна паразважаць. Вот. І ці патрэбна беларусам нацыянальная ідэя? Допустим, патрэбна. Я ж казаў, што мы супраць усяго благога і за ўсё добрае. Вось. Але давайте зададзімся другім пытаннем. А ці ёсць нацыянальная ідэя, напрыклад, у Нямецчыны, і ёсць ли яна, там, напрыклад, у Аўстрыі, а калі ёсць у той і гэтай краіне, то як гэтыя нацыянальныя ідэі адрозніваюцца? І наогул, где бы я бы мог знайсці гэтыя нацыянальныя ідзеі, напрыклад, у сеціве, спампаваць яе, каб потым пачытаць, параўнаць і паглядзець, што патрэбна Беларусі з усяго гэтага, што не. І мы заўжды гаворым пра якую-то такую умоўную кропку, да, такую недасягальную, па меры набліжэння да якой яна становіцца ўсё далей. Да. І все ж таки нам з маёй кропкі гледжання трэба зразумець, што калі размова ідзе пра нацыянальную ідэю, то ўсё ж таки мы маем на ўвазе нешта такое вельмі условнае. І Тойнбі, там, і Шпенглер, і Данілевскі, там яны ж усе падкрэслівалі умоўнасць гэтых тыпалагізацый, там, попыток падзяліць свет там, на захад, на ўсход, там, на якія-то там іншыя тыпы, што гэтыя тыпы існуюць толькі як такія ідэалагічныя или методалагічныя канструкты. Да. І трэцяя памылка, якую я бачу, гэта рэдукцыя і нацыянальнай ідэі існуе, ці не існуе, гэта нават і не важна, до прапаганды. Прапаганда да якіх-то там палітычных маніпуляцыяў, і яшчэ тое, што мне не вельмі падабаецца, мякка кажучы, гэта тое, калі нацыянальную ідэю патрабуюць шукаць у якіх-то там генах, там балтыйскі субстракт, які-то там, не знаю, уграфіны, там эльфа-літвіны, не знаю, не ведаю там як там яшчэ што. То есть, ледзь-ледзь там прыхільнікі гэтых тэорыяў у бліжэйшай будучыні пачнуць уже хадзіць, выміраць там формы чэрапу. Да, размова пра формы генаў у двукосі і формы чэрапаў ці не адна і тая ж гэта размова па сваёй існасці. Вось. І з маёй кропкі гледжання размову пра гены, якім там не былі, да, гэта яна наогул павінна стаць дурным тонам у палітыцы. Яна мае права на жыццё, але ў межах даследаванняў медыкаў, якія вывучаюць сувязь хвароб са спадчыннасцю, там, і мусіць якіх-небудзь вузкага кола гісторыкаў, якія вырашаюць якія-то там пытанні паходжання тых ці іншых народаў у старажытнасці, і прытым у такой старажытнасці, якая зараз не мае уплыву і не мусіць мець ніякага ўплыву на сучаснасць, і тым больш на палітычны кантэкст, на маркіроўку там, людзей на свой і чужы, там, і нашы, не нашы. Вось. І
Ну, чацвёртая памылка, як мне падаецца, чацвёртая ці якая у нас уже я уже там, да. А чацвёртая памылка гэта звядзенне тэмы нацыянальнай ідэі да мовы. Да? Зразумела, мова гэта вельмі важная частка нашай спадчыны. Мы павінны захаваць, акумуляваць і сумець перадаць нашым нашчадкам, бо беларус гэта не ты, у каго там бацькі былі беларусамі, бо гэта не заўсёды так нават, так? А беларус гэта той, у каго дзеці будуць беларусамі. І гэта першае, да? То есть мова гэта важна. Гэта наконт гэтага не спрачаемся, і мусіць мове і патрэбна удзяляць больш увагі, часу, там, рэсурсу, але ўсё ж такі мова мы павінны разумець наступнае. Ну, не ў кожнай незалежнай дзяржаве, па-першае, ёсць свая мова. А па-другое, у некаторых незалежных дзяржавах існуюць некалькі моў. А ёсць і, я бы не казаў бы, што незалежныя дзяржавы, але яны маюць асабістыя мовы. То есть моўны прызнак, ён мае пэўнае дачыненне да культуры, да гісторыі, не спрачаемся наконт гэта. Але палітызаваць гэтую тэму таксама небяспечна. І той, хто намагаецца адбудаваць нацыянальную ідэю на падмурку мовы, будуюць, калі і не на песке, то на вельмі такім хілым аснаванні. Бо, як гэта не сумна, але ўсё ж такі большасць беларусаў цураецца сваёй мовы, грэбае ёю, і давайте глядзець праўдзе ў вочы. І гэта так. Я спадзяюся, што ў будучыні сітуацыя зменіцца. Ну, так, філасофскі, так, і рацыянальна я такі аптыміст, але эмацыянальна я песіміст, на жаль. Вось, я нешта... Да, ну, не будзем сумным. А вось, ну... Я зашмат гавару, наверное. Дадим слово философу с іншага боку стола. Ну, во-первых, вы упомянули, что нет, в общем, книги, в которой можно было бы открыть и узнать все там про национальные идеи. Уверяю вас, литература по National Studies, ну, в общем, во всем, что касается национализма, это один из самых больших и таких растущих как это называется, галузей, в общем, короче, книг по национализму в год выпускается несколько сотен. Нет, я первые книги о том, что такое национализм, они появились, ну, примерно там 150 лет назад. И с тех пор, я вас уверяю, вал этих книг нарастает. Погодите, мы отъясняем национализм и национальную идею, так? А они отличаются, по-вашему? Это питание. То есть, нет, подождите, вы считаете, что они отличаются? Я думаю, что так. Очень хорошо. Зафиксируем этот момент. Так вот, это один вариант. В общем, это очень много книг. Ну что, да? Питание об тем, ці будувати... По поводу разделения на какой-нибудь там схемы, в которой было показано, как эти национализмы появляются, как они развиваются, как они рождаются, к чему они приводят. Ну, допустим, вот есть известная в узких кругах в Минске такая Лена Маркова. Она закончила докторантуру у Мирослава Гроха в Чехии. Мирослав Грох – такой всемирно известный авторитет, человек, которому удалась как бы вот его каталогизация вот этих вот национализмов в Восточной Европе, в том числе и белорусского. Да, а она, в общем, такая очень признанная, мировая. То есть можно открыть Мирослава Гроха. И, кстати, Валер Булгаков, который к нам сюда приходил, у него есть перевод в журнале «Архе», можете посмотреть. Там все подробно, и немного читать, там страниц 40. Нет, я не спрашаюсь. Я ведаю, что национализм, как политичная з'ява, он вывучается политологами, философами, социологами. То есть там очень много всего. И если вы хотите узнать... Але я супраць отъяснения темы национализма и темы национальной идеи. Зразумела, что национализм... Хотите сказать, что существует национализм без национальной идеи, я правильно понимаю? Я лічу, что існуе национальная идея,
или попытки отбудовать без национализма. Хорошо. Так, и по поводу мовы. Меня смутил такой момент. Вот я начал ездить по Беларуси, чтобы не просто так болтать, а вот как-то вот с основания. И в каждом городе, куда я захожу, вот последний это был Гомель и Могилев, я делаю так, я вот гуляю, вижу православный храм, захожу туда. Вот, борода у меня есть, лицо намоленное, и как я у бабушек обычно спрашиваю: бабуля, а дайте мне, пожалуйста, Евангелие по-белорусски. И мне говорят, что их нет. А потом я прошу молитвослов, и молитвослов на белорусском языке, я его купил, но я его купил в Минске, в храме Петра и Павла, и там было написано, что этих самых всего 500 штук было напечатано. То есть, в общем, где бы я ни ходил, вот в православных храмах я белорусскую мову не увижу. Один раз в Гродно я зашел в храм, там была епархиальная газета, и в епархиальной газете было написано, по-моему, пасхальное в прошлом году или в прошлом году, могу ошибаться, либо в прошлом, либо в позапрошлом году, пасхальная проповедь епископа местного, она была по-белорусски. Но все остальное материалы были на русском языке. При этом, если я захожу на территорию Беларуси в католический храм, на меня просто обрушивается вал белорусского языка. Проповедь на белорусском, пение на белорусском, мессы на белорусском, журналы на белорусском. И я вот хотел бы задать вопрос. Вы сказали, что для православной церкви, и для вас, как для гражданина, сохранение белорусского языка – это не последний вопрос, так скажем. Да, но почему-то вот здесь и сейчас реально, вот в Минске, если я захочу услышать «Отче наш» на белорусском языке, то мне нужно идти к католикам. А вот «Отче наш» на белорусском языке, чтобы это пела православная община, мне нужно выискивать, вот иногда в каких-то храмах служба случается, а в общем она идет на церковнославянском. Ну, на самой справе храмаў, у якіх адбываюцца набажэнствы на беларускай мове, я не могу казаць, што досыць, але і тыя службы, якія адбываюцца на беларускай мове, не собіраюць поўныя храмы, на жаль. У мяне я таксама святар, звычайны святар, я не толькі там такі царкоўны чыноўнік, ось, але я таксама настаяцель царквы ў Ракаве, я завозіў таксама літаратуру на беларускай мове. Хачу вас упэўніць тым, што, як правіла, яна ляжыць да тых пор, пака ў трубачку не пачне скручвацца ад таго, што ніякага попыту такого спажывецкага на яе, на жаль, няма. Извините, прерву вас на секунду. Не буду говорить, в каком городе, и не буду говорить, какой это храм, но это были католики. Я зашел туда, начал фотографировать для себя интерьеры, там довольно приятно все было, и, в общем, ухом услышал, как бабушка, там, к ним пришли кто-то, вот, прихожане, она говорила: слухайте, приходите там до нас, она говорила с ним по-белорусски, у нас же все по-белорусски, у нас все зразумело. Вот к православным придешь, там церковнославянский, и вы вообще никогда не поймете, про что там. Да, а у нас все понятно, у нас журналы по-беларускі. Па-першае, праваслаўнае набажэнства ў тым выглядзе, якое мы маем яго сёння, значна складаней каталіцкага ўсё ж такі. І калі я прыйду на лекцыю, якая чытаецца на зразумелай мне мове, там, на рускай, на беларускай, там, да, напрыклад, на лекцыю па вышэйшай матэматыцы, я ўсё роўна нічога не зразумею, таму што размова ідзе пра вышэйшую матэматыку. Церковнославянский язык, он еще менее понятен. То есть нужно быть специалистом, разбираться там в звательных падежах хотя бы. Да? Я згоден з тым, што у любым выпадку славянская мова менш понятная, чым просто руская мова. Да, чым беларуская тоже. І калі, хай так, вось. І калі там кіравацца мэтазгоднасцю накіраванай на разуменне, то трэба ўсё перакладаць на рускую мову, а не на беларускую мову. Да. Вось. Але ўсё ж такі беларуская мова сустракаецца часцей у праваслаўных храмах, чым беларуская. І не таму, што мы супраць, а таму, што мы стараемся служыць на мове там, дзе ў гэтым ёсць рэальны попыт. То есть мы заклапочаны лёсам беларускай мовы. Заклапочаны, але наша пазіцыя такова, што на якую мове маліцца абірае абшчына. Вось мы не фарсіруем гэтае пытанне сверху. І калі у рэчаістасці будзе
інтэнсіфікавацца попыт на беларускую мову, беларускіх набажэнстваў будзе больш. Ось, але прыклад з майго жыцця, калі там першая ці другая дачка шла ў першы клас, бацькоўскае сабранне, у нас пыталіся, таксама тады яшчэ пыталася, на якой мове мы хацім вывучаць нашых дзяцей. Ось, я разумеў, што трэба там, выбіраць беларускую мову. Там, да, гэта трэба. Але на ўсе класы, тады было 4 класа першых, знайшлося только 2 чалавека, якія захацелі вывучаць сваіх дзяцей на беларускай мове, я яшчэ хтосьці. Ось. І калі вы думаеце, што людзей спытаць іх, на якой мове яны жадаюць маліцца, будзе значна больш, чым жадаючых вывучаць сваіх дзяцей на мове. Это бы придало белорусской мове какой-нибудь респектабельности, потому что сейчас самое частое обвинение, которое вот нам тут рассказывают в адрес белорусской мовы, что это мова деревни, мова колхоза, мова людей низкого социального звания. Когда я захожу в католический храм, и когда на белорусском языке ко мне обращается епископ, который выглядит респектабельно, я понимаю, глядя вот на католического епископа, что это язык не деревни, это язык не села. Да, и епископ своим авторитетом, своим внешним видом, том, как он умеет себя держать, и ксензы и так далее. Вот. Они мне показывают, что, когда они говорят на этом языке, они показывают, что этот язык достоин того, чтобы на нем обращаться к Господу, чтобы он звучал в пространстве костела, да, вот в таком торжественном... Мы не маем нічога супраць таго, што наша мова дастойна таго, каб вывучаць. Але я яшчэ раз говорю, што мы не Міністэрства культуры, мы не Міністэрства асветы, мы не інстытут беларускай мовы. І мы не маем рацыю больш заклапочанымі лёсам беларускай мовы, чым нават інстытут беларускай мовы ў нашай краіне. Я не супраць на любое, я готов, і ўсё беларускае духавенства, якое вывучаецца ў навучальных установах беларускай праваслаўнай царквы, яно падрыхтавана для того, каб правіць набажэнствы на мове. І у нас таксама, для тых, хто не ведае мову, у нас вывучаецца мова ў семінары, яна вывучаецца в акадэміі. Калі ласка. Но яшчэ раз кажу, што мы глядзім на рэчы такімі, якімі яны ёсць. І мова, на мой погляд, не нашай беларускай мове не патрэбна якая-то там легітымізацыя культурная. Мы не павінны наогул нікому даказваць нешта, што гэта сапраўдная мова, што яна там чагосьці там дастойна. З маёй кропкі гледжання гэта ламіцца ў адчыненыя дзверы. Гэта і так зразумела, што яна дастойная, што яна там і гэтак далей. Але, почему тогда только 2 человека выразили желание получать образование на белорусском языке? Если все родители уверены, что эта мова действительно достойна того, чтобы продолжаться дальше, это хорошо. Гэта цікавае пытанне, але я ўпэўнены, што не царква ў гэтым вінавата ўсё ж такі. Безумоўна, не царква вінаватая, але неяк у нас быў суразмовец, сур'ёзны чалавек, які вельмі шмат зрабіў для папулярызацыі беларускай мовы, гэта ўжо так закрываючы моўнае пытанне, і ён сказаў, ведаеш, калі беларуская мова адродзіцца, калі на ёй загаворыць прэзідэнт Беларусі. Лукашенко гэта будзе, ці наступнік яго, але менавіта кіраўнік, бо беларуская нацыя, беларусы, яны вельмі паважліва ставяцца да кіраўніка, які над ім. І калі кіраўнік пачынае гаварыць па-беларуску, то адразу кажа, загавораць праз месяц загавораць міністры, праз 3 месяцы загавораць іншыя чыноўнікі, і пасля некалькі год і так пойдзе. А калі кіраўнік краіны і кіраўнік царквы загаворыць, то гэта ж будзе ого-го, які прыклад. Наконт прыклада гэта все добра, цудоўна, разумею, але ж мары ёсць мары. Зразумела, не так складана зрабіць беларускую мову афіцыйную мову афіцыйных абставін і афіцыйных цырымоній, афіцыйную мову ў парламенце, ніякай праблемы і так было, калі мне не змяняе моя памяць. Але
і такое в гісторыі шмат дзе было, калі афіцыйная мова была такая, звычайная мова была такая, калі пісьменная мова была такая, і мова навукоўцаў такая, а мова абіходу была такая. Вось. І, ну, як бы нават наогул цудоўна, калі там крайне аказваецца там беларуская праваслаўная царква, што ў нашым грамадстве там неяк там не так ставяць, не так распаўсюджана мова там, да? Мы такія апошнія. Мы падрыхтаваны. Будзем даходзіць на цыганскай, Господі. Вось, але звычайна большая колькасць прыхажан, ну, яна звыклася маліцца на славянскай мове. И об их так само треба подумать. А они в самом деле молятся? Ну, если они не понимают языка, на котором они... Ну, то есть, я думаю, если мы сейчас... Ну, небольшой специалист, мне кажется, если мы сейчас проведем тест на знание церковного славянского языка, там же должен быть большой вокабуляр, чтобы во всем этим... Там же большое количество текстов. А если служба длится, ну, 1,5-2 часа, то там большой объем. Да, даже если это все пропевается. И если мы попросим их указать смысл того, что там пропевается, то я уверен, что их перевод будет очень далек от того, что сделал бы переводчик. Ну, пэўных фрагментаў адмыслова. Але завяраю вас, што мы будзем мець пэўныя праблемы і тады, калі мы попросім растлумачыць, што яны зразумелі і ў тым тэксце, якой быў сфармуляваны на беларускай мове. Ну, я думаю, то есть, беларускае праваслаўнае набажэнства, яно складанае само па сябе. Яно патрабуе больш грунтоўных інтэлектуальных усілий з аднаго боку, а з іншага боку яна патрабуе такой, ну, агульнай гуманітарнай культуры, валодання біблейскімі тэкстамі, багаслоўскімі сэнсамі. Ось, і таму калі б можна было аднім перакладам вырашыць усе праблемы сразу, так бы уже давно і было, але многие проблемы ушли бы. И еще мне тут осенило. По поводу позиции православной церкви в отношении мовы. Вот мы же знаем примерно, что белорусы, они переехали в города совершенно недавно. Да? То есть речь идет о 2, там, о 3 поколениях. 1, 2, 3 поколения. И мы знаем, что 2-3 поколения назад большая часть из них говорила на белорусском языке. Скорее всего, это были диалекты. Да, но это был белорусский язык. И потом, в общем, как бы вот последние там 50 лет это слом, когда люди оставляют старый язык, да, они вот как мой дед еще говорил на белорусском языке, или мой отец говорил на белорусском языке, или же какой-то смесь, а я говорю, ну, вот, на русском. Да, и вот это вот, то, как они оставляют этот язык, да, называя его деревенским, называя его колхозным, да, там, отбрасывая его, нет ли в этом момента неуважения к своим родителям? Да, и вообще неуважение ко всем тем людям, которые стоят за спинами твоих родителей, к отцу отца, ну, как бы там, пра, ко всем тем людям, которые говорили на этом языке. То есть нет ли в этом вот момента, что когда православная церковь никак не вмешивается в этот процесс, да, не говорит на своих проповедях вот об этой проблеме, каким-то образом это сказывается на ухудшении отношений между детьми и родителями, да, потому что вот в плане языка это очень дурной пример для внуков, когда они видят, что вот старики говорят на одном языке, а родители на другом, и родители к этому языку стариков относятся как-то вот не сильно с уважением. Они рады того, что они говорят не так. Ну, ведаеце ли, я у сваёй практыцы не так часта сустракаў сітуацыю, калі хтосьці ставіцца да беларускай мовы як для сялянскай мовы, як да колхознай мовы. Там, просто по поводу сялянской мовы я уже несколько раз об этом упомянул. Просто... Есть на самой справе там, такое селянское вымаўленне, и то больше мова ідзе не про вымаўленне непасрэдна, а про тое, што гаворыць на гэтай мове. Так? І контент на самой справе бывае, я не кажу сялянскі, каб не абразіць сялян. Да? То есть, там, контент выдае неадукаванага, цёмнага, вузкага чалавека з вузкім поглядам. Так. Вось. І ўсё. Вось. І ці мне гэта падаецца, але за савецкім часам мы мелі больш беларускіх школ, чым зараз. Да. Вось, і валоданне беларускай мовай за савецкім часам ўсё ж таки было больш распаўсюджана, чым зараз. Ну, потому что деревні было больш. Все вясковыя школы былі беларускамоўныя, фактычна ўсе. Вось, гэта па-першае. Ну, і мусіць такая сегрэгацыя,
там калі сельская школа, то беларуская, калі гарадская, то рускамоўная. То есть гэта уже зрабіла такі аксіялагічны такой кантэкст у гэтае размежаванне, але ж ён несапраўдны. Ну, не кажется ли вам, как священнику, что вот это размежевание, темное село и светлый город, да, и то, как это размежевание проходит по семьям, ну, очевидно, да, оно слегка ухудшает климат в семьях, да, оно, ну, то есть... Павагі да продкаў няма. Пагадзіць, калі чалавек называе матчыну мову там якімі-то там абразнымі словамі, то зразумела, гэта не павага да бацькоў. Можно даже не называть, просто чураться ее и вообще не читать, не смотреть, не использовать в быту, даже в какие-то торжественные семейные моменты. Не, ну, а ёсць ли непавага да бацькоў, калі вы не хацеце жыць у вёсцы, а пераязджаеце ў горад? А ёсць непавага да бацькоў, калі вы не хацеце быць скотаводам, а хацеце быць настаўнікам. Ну, калі вы не хацеце праймаць там рамёслы сваіх продкаў, абіраеце нешта іншае, тут таксама не трэба даводить до крайности. Не, ну язык это больше, чем ремесло. Язык это гораздо более глубокая вещь. Ремесла, как мы знаем, там, вы цитировали Тойнби, если мы посмотрим на историю там, развития человечества за последние 1000 лет, мы много раз меняли наши ремесла, но не меняли язык. Да, у эстонцев, вот недавно докопался до документов, у эстонцев в 1989 году студенты там написали целый манифест, который широко разошелся, и этот манифест он признается как бы в качестве такого вот имеющего основания. А вот там в этом манифесте сказано, мы здесь живем 5000 лет на этой земле, мы эстонцы. И мы 5000 лет говорим, ну, примерно на этом языке. Он менялся, разумеется, но тем не менее, на этом языке мы говорим. Язык выше, чем ремесла. Язык выше, чем образ жизни. Язык это то, что... Нет, язык это то, что связывает поколения. Да? И если мой отец был рыбаком, и если мой отец был кузнецом, и если мой отец... Ну, пробачьте, мои бацькі размаўлялі на рускай мове. Мои бабулі размаўлялі на рускай мове. І што, якія высновы з гэтага там можна зрабіць? Што я так сам павінен размаўляць зараз, тут сядзець, размаўляць па рускай мове? А они были из Беларуси? Яны былі з Беларусі. І заўжды они размаўлялі на рускай мове. Это было ну, што мне рабіць цяпер такому беднаму і богому? Ой, давайте не даводзіць да маразма гэтыя моўныя тэмы, бо там мне б хацелася, каб ўсё ж такі тэма мовы нас аб'яднала. Ось. І каб у нас была ўсё-такі пэўная талеранцыя і да мовы, і калі ну, трэба рабіць мова, гэта інструмент усё ж такі, разуменне між людзьмі, паміж людзямі. Ось. І калі мова ператвараецца у тое, што наадварот стварае непаразуменне паміж людзьмі, то гэта какая-то странная мова. Вось, давайте ўсё ж такі прапаведаваць любоў да сваёй мовы, да беларускай мовы, якімі-то іншымі методамі. Мы ничего не сказали. Мое замечание было только о том, что вот не хотите ли вы обратиться к своей пастве с проповедью, братья и сестры, возлюбите родителей ваших, и для этого, если они у вас говорили по белорусскому языке, то прочитайте, выучите пару стихотворений Янки Купалы. Ну, примерно так это звучит. Но... В памяти о языке, которым вот говорили ваши. В память об мове, якой яны говорили, мы читаем Евангелие на белорусской мове. Калі б я был выкладчиком белорусской мовы... Что? Каждый день? По субботах у нас читается Евангелие на белорусской мове в церкви. Раз в неделю? Ну, у нас служится 2 раза в неделю. То есть 50% евангельских читаний у нас отбывается на белорусской мове. Не глядзячы на тое, что опять-таки у адсутных адносінах там моўных беларусаў у нашай царкве значна менш. Павага гэта ці не павага? Или я праваслаўны святар вымушаны там привіваць насельніцтву любоў да Янкі Купалы? Выбачайце мне, але для гэта у нас есть інстытут беларускай мовы, у нас для этого есть наставники. Давайте робить каждый свою справу. Вот это ваше замечание звучит так, как будто бы православная церковь здесь, в Беларуси, она является одним из министерств.
И вы сейчас, как министерский Нет, чиновник, я сказал, что... перераспределяете обязанность. Извините, но Нет. этот функционал принадлежит Министерству культуры, а наше министерство занимается духовным. Ну, калі вы гэта бачыце так, то калі ласка, але я хацеў казаць толькі тое, што ёсць пэўныя рэчы, якія датычацца да нашай кампетэнцыі і да нашых абавязкаў, за якія мы несем адказнасць і перад Богам і перад людзьмі. А ёсць такія рэчы, якія мы спачуваем, з якімі мы заклапочаны, якія нас турбуюць, але за які мы не ў адказе. Да, і мы можам заклікаць людзей там уважліва ставіцца да свайго здароўя, але мы не маем ніякіх правоў там ацаляць людзей, там выпісваць ім таблеткі ці іншыя там лекі. Вось, і з мовай і з якімі-небудзь са спортам, там з іншымі там культурнымі з'явамі, з навукай, мы маем такую ж сітуацыю. Мы спачуваем навукі, мы заклікаем вучыцца, але мы там не выкарыстоўваем кафедру царкоўную для таго, каб прапаведаваць там тыя ці іншыя навуковыя там вынікі ці займацца прапагандай здаровага образа жыцця, ладу жыцця, усе на лыжы, усе вучыць вершы купалы і граць на жалейкі. Там, ну, што цікавая царква будзе, хлопцы. Отец Сергей, я вернуся до ваших слов вот, про национальную ідэю і про тое, што ёсць дзяржава, ёсць незалежнасць, ёсць суверэнітэт, якое не падлягаецца ніякім сумневам, але вот нацыянальная, і можа быць гэтага дастаткова, навошта нам апраўдвацца і прыдумляць нейкую нацыянальную ідэю, каб апраўдаць сваю незалежнасць. З іншага боку, частка нашых вот суразмоўцаў казалі, што калі нацыянальная ідэя, яна аб'ядноўвае, цэментуе, грунтуе нацыю. І калі няма нацыянальнай ідэі, то это нясе пагрозу, адсутнасць нацыянальнай ідэі, нясе пагрозу незалежнасці. Калі не будзе нацыянальнай ідэі, то, можа быць, мы так паступова і з-за гэтага там страцім мову, страцім традыцыі, страцім... Калі нацыянальная ідэя, гэта другой варыянт, менавіта тое, што вы казалі, у другой часткі сваё выказвання, тут так, мы за. Так, калі у нас атрымаецца адбудаваць такую нацыянальную ідэю, якая паможа нам захаваць сваю мову, там, свае вышыванкі, свае пісанкі, свае рушнікі, там, свае танцы, спевы, там, ну і гэтак далей, што там адрознівае нас ад нашых суседзяў, я толькі за. Але я нават і ўявіць сябе не магу, якой у матэрыяльным сэнсе павінна быць гэтая ідэя, як она павінна выглядзець як тэкст ці як нешта іншае, набор якіх-небудзь сімвалаў. Што гэта такое? Вот это нацыянальная ідэя. То есть это не нацыяналізм, да? То есть пэўна нацыяналізм бы выкарыстоўваць якія-то нацыянальныя ідэі или там адсылы, спасылкі на якія-то нацыянальныя каштоўнасці і гэтак далей. Не спрачаюся, гэта даволі добрая вывучаная тэма. Але ну, што нам паможа зараз сохраніць беларускую мову? Давайте знойдзем гэта і хай гэта будзе нацыянальная ідзея. Ну, вот, можа быць, калі будзе нейкая нацыянальная ідэя... То есть, вот адбудаванне, адкрыццё зноў беларускіх школ, гэта нацыянальная ідзея? Ну, частка яе. Там пераклад там сусветнай класікі там на беларускую мову, нацыянальная ідэя. Нацыянальная ідэя, там пераклад там надпісаў на вуліцы, гэта нацыянальная ідэя. Ну, наверное, да, хаця кое-хто можа паспрашацца з гэтым, судя па апошнім падзеям кое-якім. Вось, ну, калі гэта нацыянальная ідзея, ну, як гэта можна не падтрымліваць? Ну, давайте падтрымліваць, але ж і ўсё, ну, застаў дурня Богу маліцца, ён лоб сабе разаб'е, і так з нацыянальнай ідзеяй тоже застаў некаторых грамадзян там клапаціцца за мову, там так яны даведы справу до тое, што гэту мову зненавідзець так, што ну, як у нашых музычных школах калі-нікалі прывіваюць любоў да мастацтва, што першае жаданне, якое застаецца у яе выпускніка, это прадаць фартэпіяна. Вось, так вот
і ў нас таксама вот, калі нябожчыкі вучаць жыццю, то жыць уже няма ніякай сілы, понимаете? Вот, калі некаторыя людзі вучаць нас любіць, згодзін Бога таксама, культуру, там, мову, там, то там, можна стаць і атэістам, да. Можна і страціць усякую любоў наогул да тэмы нацыянальнага. Там можна зрабіцца такім касмапалітам і беларусафобам, што там мама не сумуй. Вось. Але ну, і прыклады ёсць, дарэчы, у некаторых нашых суседзяў. Так, поэтому давайте рабіць там, работу над памылкамі, давайте вучыцца на іншых, на памылках другіх, вось, і пазбегаць крайнасцяў. Вот, і шанаваць адзін аднаго, не гледзячы на мову, нацыянальнасць, на рэлігію, на палітычныя густы там, ну, і так далей. Вот, можна лічыць, што я зараз вось пачуў нацыянальную ідэю ад айца Сергея. Вучыцца на памылках, пазбягаць крайнасцяў, паважаць адзін аднаго, ну і шанаваць той, што тут ёсць на гэтай зямлі, мова, культура, традыцыі і ўсё астатняе. Ну, так, але вот ўсё ж такі для мяне тэма беларускасці гэта не столькі тэма мінуласці, мы заважылі ці не. Я ўсё ж такі спадзяюся, што беларусы гэта тая нацыя, у якой ўсё ж такі большасць дасягнення ў будучыні. То есть, і таму я не выпадкова казаў, што беларусы это не той, хто ў бацькі былі беларусы. Ну, по паспорту у меня там все таксама неадназначна, мама у меня руская, бацька беларус там, і гэтак далей, хтосьці быў там латыш, і хтосьці там быў там наогул там з Наполеоном прыйшоў до нас у першую айчыну вайну, ну так названа. Першую айчыну. Сусветную вайну 12-го года. 1812 года. Вось, і я спадзяюся, беларус гэта той, у кого дзеці будуць беларусамі. А вот якімі будуць нашы дзеці, ось за гэта трэба змагацца. За беларусаў, за тых беларусаў, у каго дзеці будуць беларусамі. Так. А месца Бога тут дзе? Цікава. Давайте звернемся да гэтай тэмы. Я рад, што вы, зрэшты, захацелі паразмаўляць аб Боге. Бог, ён сярод нас, у нашай любові, у нашай павагі. Бог у нашых малітвах адзін за аднаго. Бог у нашым спачуванні адзін да аднаго, у міласэрнасці, доўгацярпенні. І Бог глядзіць. Я не думаю, что Бог падзяляе нас по нацыянальных ідэях. Я не думаю, что Бог падзяляе нас по палітычнаму. Бог не падзяляе нас наогул ні па ніякім прыкметам. І я думаю, что ну, таксама не трэба блытаць тое, што існуе з тым, што павінна быць, сущее с должным, да? Вот. Но, але я думаю, что ну, у погоні за национальным ну, мы не маем права страчваць тэму справядлівасці, тэму любові, тэму Бога. Бо калі мы все тут раптоўна зробімся беларусамі, все будем ходить в вышиванках, размаўляць толькі на мове, там писать многотомные там навуковыя працы там на беларускай мове, а пры гэтым мы будем ненавидзець там своих суседзяў, то якая нам у гэтым польза? А значит ли это, что вот вас бы устроила такая национальная идея? Все, что было сказано Иисусом Христом во время Нагорной проповеди, вот все заповеди блаженства, и это все на белорусском языке. Ну, то есть, в общем, люди живут, как указано в заповеди блаженства, да, там, но при этом как бы вот с каким-то вот местным исторически сложившимся ну, оформлением.
Ну, менавіта так. есть, Сэнс святого пісання мы мусім разумець у пэўным гістарычным культурным кантэксце. Вось. І ну, таму святое пісанне дастойна таго, каб яго чытаць на розных мовах дзеля лепшага разумення. І я спадзяюся і на тое, што чытанне Евангелія, усяго цалкам святого пісання на беларускай мове таксама будзе спрыяць таму, што людзі будуць больш яго разумець, бо чым больш моў, на якіх вы здольны чытаць святое пісанне, тым больш вы маеце шансаў яго разумець больш глыбока, разнастайна і так далей. Але ўсё ж таки вымушаны заўважыць, я спадзяюся на тое, што сам першы сэнс слоў святого пісання не змяняецца з перакладам. Вось. Становится ближе, понятней. Так, ну, праблема перакладаў існуе на самой справе. То есть для того, каб разумець, што дакладна казаў Христос там біблейскім тэкстолагам, прапаведнікам, багасловам, трэба паглядзець гэтыя словы ў арыгінале. Бо арыгіналы заўжды неяк больш такая карысная рэч, чым пераклады менавіта з кропкі гледжання там вяртання да крыніц, да першых крыніц. Вось такая нацыянальная ідэя ад айца Сергея, протаірэя Сергея Лепіна. І наш падаруначак ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам, сімбаль-бай, такі вось кубак з нашай нацыянальнай сімволікай, каб у беларуса айца Сергея дзеці выраслі беларусамі і ён спраўдзіў агучаную ім жа нацыянальную ідэю. Дзякуй. Дзякуй вам за такі цёплы прыём. Вельмі прыемна было апынуцца ў такой цуднай кампаніі, цудны кубачак. Я вельмі люблю беларускія арнаменты, беларускія сімвалы. Вось у гэтай такой, бачнай прастаце там на самой справе захаваныя такія глыбокія рэчы. Айцец Сергей Лепін, Максим Гарыноў, Зміцер Лукашук, Ідэя X. Дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.